Катя, запам'ятай. Крок у бок, крок назад, знов крок у бок і поклон. Запомнила? Ага, здається, що так. Ой, ми не повіталися з нашими глядачами. Усім салют! Привітання, дороженькі! А ми новий танець вчимо. Долучайтеся. Головне, не переплутать кроки. Тут нема нічого складанного. Крок у бок, крок назад, знов крок у бок і поклон. Ну що, починаємо ще раз разом. 3, 4. Крок у бок, крок назад, знов крок у бок і поклон. Чудовно отрималося. Давай трошки хутче зробимо. А у вас отрималося? Увага, ми постараємося. Крок у бок, крок назад, знов крок у бок і поклон. Крок у бок, крок назад, знов крок у бок і поклон. Ай-яй-яй, ви чого? Привітання, Лесик. Ти не побився? Лесик, ти чому весь час нам перешкоджаєш? Хто тебе просив показуватися, коли ми новий танець вивчаємо? Я ж не ведал. Я на доброранок ішов, а тут ви взяли і притиснули мене. Пробач, Лесичок, ти у порядку? Не вельми. Вуши ледь не оттоптали и боки стиснули. Ой, мы ж не хотели. Коли ми тебе стиснули, ми тебе і розтиснем. Гэта як? Треба притиснуть тебе нечим зверху. Беятка, да поможи мне, коли ласка. Что? Снова притиснуть? Ну, все. Я пошел. Беята, протягнем наш танцевальный урок. Не, треба вернуть Лесика, бо ён покрыўдзіўся. Ну, нехай себе кривдится. Треба було глядеть, куди йдеш. Сябры, вяртаце нам Лесика ці не? Нехай посядіть і подумає про своє поводіни. Не, Касечка, глядачі просять яго вярнуць. Просять? Тільки зробити гэта буде не так просто. Прыйдзецца пастарацца. Давай тады мультфільм покажем, а самі поспробуем вытягнуть Лесика. Трошки посуньтеся, дзяўчынкі. Гэта яшчэ навошта? Потому что вы меня снова притиснули, и моим разумным думкам няма места. Гэта твои вуши нам перешкоджают. За их сядеть незручно. Зато я могу своими вушами настроиться на любую хвалю. Здорово! Нават на якую-небудзь касмічную? А чаму не? А давайте зараз настроимся на космічную хвалю и послухаем якую-небудзь космічную дискотечную музыку. Только не перешкоджайте мне, я настраиваюся. Лесик, долго яшчэ? Не, патрэбная хваля не ідзе побач. Так. Ёсць! Цудоўная музыка, толькі як пад яе танцаваць? Мне здаецца, што гэта марсіянскі рок. Докладно, космичный хит. Мне падабаецца. Лесик, ты куды марсиянскую хвалю подел? Яна збілася. Хутчэй злові яе зноў. Мы хочам працягу касмічнай дыскатэкі. Ага. Пачакайце, зараз настроюся. Ой, гром! Лесик, шукай другую хвалю. Ага. Не магу. Усё, няхай вушы Лесіка адпачываюць. Дзякуй, Беята. Тады давайте настроимся на казачную хвалю. Правильно. И разом поглядим мультфильм. Ага. Я не змог утрымацца і пачаў чытаць гэты каляровы ліст. А я пазнаю почерк. Гэта дакладна ліст ад маёй сяброўкі Сабіны Фядотавай з аграгарадка Крапіўна. Сабіна вельмі любіць удзельнічаць ва ўсіх нашых віктарынах і з задавальненнем шукае адказы нават на самыя складаныя пытанні. Памятаеце, у адной з мінулых праграм мы прасілі ўзгадаць казкі, у якіх героем з'яўляецца кракадзіл. Оказывается, что таких казок довольно много. Сабіна пералічыла. Майдады, тэлефон, кракадзіл Гена, крадзенае сонца. Сябры, а ці ўсе гэтыя казкі вы паспелі прачытаць? Калі не, абавязкова прачытайце. А кто сам не умеет читать,
Попросите старейших вам допомогчы. І паглядзіце, якога прыгожага кракадзільчыка намалявала Сабіна. Гэта ўсім вядомы кракадзіл Гена, правда? А дзяўчынка Сабіна яшчэ і любіць гуляць са сваімі сябрамі ў кракадзіла. Усе такую гульню ведаюць. Гэта калі загадваюць якое-небудзь паняцце і толькі жэстамі спрабуюць растлумачыць, што загадана. Цудоўная гульня для вясёлай кампаніі. Прычым у кракадзіла з задавальненнем гуляюць і дзеці, і дарослыя. Сабіна Фядотава цудоўна справілася з заданнем і атрымае ад нас і часопіса «Рукзачок» невялікі падарунак. А зараз давайте трошки патанцуем. Толькі не касмічны танец. А чаму? Марсіянскі хіп-хоп. Пяточка, ты готовая? Дзяўчынкі, калі ласка, вы будзеце так тупаць, што перапужаеце ўсе зоркі на небе. Скажы яшчэ, што мы перавернем усе дагары нагамі. І добраранак пачне выходзіць у эфір вечарам, а калыханка з раніцы, так? Вось смеху будзе. Што вы? Усе цудоўна ведаюць, што раніцу трэба пачынаць з нашага добраранка. Добра, не будзем блытаць нашых гледачоў і ўсё мяняць. А лепш нагадаем, што нязменным застаецца наш адрас для вашых лістоў і малюнкаў, сябры. 220 114, город Мінск, вуліца Макаёнка, 9, праграма «Добраранак». Ці можна скарыстацца электронным адрасам dobraranok.tv@gmail.com. Будзе вольны час, напішыце нам пра сябе і свае захапленні. А зараз давайте паглядзім яшчэ адзін ранішні мультфільм. Дзяўчынкі, вам пытанне на засыпку. Засыпай, калі ласка. Як вы лічыце, зоркі на небе аднаго колеру ці рознага? Мне здаецца, што ўсе яны аднолькавыя, срэбныя. Толькі некаторыя трошкі ярчэйшыя. А хто з нашых гледачоў цікавіцца зоркамі? Што вы адкажаце на гэты конт? Лесік, расказвай хутчэй, што ты пра колер зорак ведаеш. На самой справе зоркі падміргваюць рознымі колерамі: блакітным, белым, жоўтым і чырвоным. Ух ты! Трэба уважліва прыгледзецца да іх. І адкрыю вам яшчэ адзін сакрэт. Блакітныя белыя зоркі вельмі гарачыя, нават гарачэйшыя за сонца. Цудоўна! А самыя халодныя зоркі чырвонага колеру. Затое я дакладна ведаю, што калі бачыш знічку, можна загадаць жаданне, і яно абавязкова здзейсніцца. А ў мяне жаданне мець вельмі многа сяброў. А я жадаю сустрэцца вялікай кампаніяй сяброў, як заўсёды зранку. У нашым добраранку! Не праспіце!